трапляешь. У бару колыска, высоконя низка, у бару колыска, высоконя низка. Прывітанне, сябры, зноў з вами еш пакуль не запяеш. Иван Кирчук. Сяржук, Марко. Так, Иван Иванович, что вы наиграли? Нечто Ну, про... бачиш, такая песня цікавая, у бару колыска. І я вирішив, а чому нам не вспомнить записи з бабульками, я сустракаўся, яны распавядалі про колыску. Про колыску. У бару колыску. Это про Маугли нейкага беларускага? Не, насамрэч, гэта колыска, на якой дзяўчаткі ўжо гушкаліся, але была колыска тая, у якой маленькае дзіця ляжала. А жыццё чалавека пачынаецца скуль? З колыски. З колыски. Вось пра гэта і паговорылі б сёння. Вось, пра гэта паговорым, а калыхаць мы будзем сёння селядзец. Иван Иванович, будем колыхать его на помидорках, якія ва ўласным соку вось зроблены. Ну і з цыбулі. Хочу дадаць, што ён на хрысціны заўсёды быў. Селядзец? А чаму не? Ну все. Ну, хросных нема тут, да? Хростнікаў. Сёння знойдзем. Добра, зараз буду разбирать. Селядзец свежы, не гэты, не салёны. Селядзец свежы, вось так мы зробім. Я займуся сваёй любімай справай. Дуже люблю селядца разбирать. А вы можете баіць нам пакуль я пра... баіць тое, што паўспамінаў, што вось калі сустракаўся ў экспедыцыях з рознымі бабулькамі, і калі ўжо заходзіла... Ікра. Добра. Пакінем яе. Так. Калі ўжо заходзіла такая размова пра нараджэнне, пра дзяцей. Адна бабуля мне, ведаеш як, яна нават здзівіла мяне, казала, што калі нарадзілася першае дзіця ў іх у сям'і, то калыску павінен быў зрабіць бацька. А калі... Не, пачакай, павінен зрабіць бацька. Я кажу, а калі ў яго, будзем казаць, рукі не заточаны да працы, то ён павінен хоць вяровачку прывязаць, якою гушкалі потом дзіця. Але хоць штосьці павінен бацька зрабіць. Але усталяваць саму калыску ў хаце павінны не бацькі, а іншыя людзі. Лічылася, тады будзе шчасце ў маленькага. А хто? Ну, напрыклад, хросныя могуць быць, так. Таму што калі калыску прыносілі да хаты, там зразумела тыя рытуалы, пра якія мы сёння толькі так чулі адным вухам. Свяца асвяшчалі яе заўсёды святой вадой, там пасыпалі недзе нейкім свянцоным макам. Нават калі адна бабуля распавядала, што вярбу палілі, і ўжо гэтым попелам вярбы таксама там пад гэтай калыскай нешта пасыпалі. І пад ёй нельга было, каб хто хадзіў. А яшчэ бралі, бывае, кота і клалі таксама ў калыску, каб ён там месца нагрэў. Але ён потым не павінен спаць з дзіцем, яго з хаты выганялі. Гэта яна мне гэта распавядала. Але я бачыў, што каты і на печцы з дзеткамі спалі, і гэта бывае ў рознай сям'і. Можа, гэта запіс толькі ў гэтым? Ну, у вас калыска была? Калыска? Была такая ягушка ў сястру, і яшчэ выкаціў яе з гэтай калыски. Маленькая Маша была, ось такая, памятаю, і маці мне дала калыску, я гушкаў, потым нейка так яна і павалілася, гэта калыска. Але дзіця было запаленаватае, тады ж не гэты час, што яны ручкамі рухаюць як могуць. І яно пакацілася, маці за галаву, але добра, нічога, вырасла моя сестра, жывая, здоровая. Але зараз навукоўцы распавядаюць, што менавіта вось такія старадаўнія калыскі, якія, будзем казаць, у паветры, яны давалі магчымасць маленькаму дзіцятку быццам бы знаходзіцца ў лоне маці. І яны былі больш спакойныя былі, чым зараз. А сучасныя яны нейкія цяжкія калыскі, там на іх даволі ўсяго шмат вісіць. А тут праз калыску не павінна нічога перадаваць. Напрыклад, калі ты нейкую рэч кінуў як ежа, то лічыцца, што дзіця будзе пражорлівае. А калі ты некую рэч кінуў там, ці, будзем казаць, нейкія штаны, ці сваю нейкую кашульку, то дзіця будзе злодзеем, вараватае. А калі ты гушаеш калыску і размаўляеш яшчэ з кім, то дзіця будзе языкастае, баўтлівае. Пісьменнік, тамада. Тамада. Можа і так. Таму бачыш, і зверху калыскі нічога, і знізу нічога не павінна. Яно павінна... Я разумею, што гэта нейкая такая энергетыка, якая мела ў хаце такі як столб, сувязь з продкамі, сувязь нават з сонцам, з месячыкам, таму што нельга было, каб промні сонца, а асабліва месяца,
попадали на маленькое дитя, что это все кепское якраз. Нават сонца. Нават сонца. Ну, Про мне зразумела, што можа яно калі гуляецца, можа быць і сонца. Ну, а да калыскі мы ўжо сустракаліся і рабілі перадачу пра калыханкі, але ж пад калыску павінны былі яшчэ і калыханкі, правільна быць? Так, так. Там, напрыклад, пайшоў каток у лясок, знайшоў каток паясок. І вось чаму менавіта паясок? Таму што у Вілейскім раёне адна з першых экспедыцый, і мне зрабіла бабуля падарунак маленькі спавівальны пояс, якім спавівалі дзіцятка, якое нарадзілася. Не толькі пояс насілі, будзем казаць, дзяўчаты, хлопцы, дарослыя людзі, але бачыш, яшчэ тое дзіця, якое не ўмела ні хадзіць, нічога, мела ўжо гэты абярэг. А потым пайшоў каток у лясок, знайшоў каток паясок, пайшоў каток на таржок, знайшоў каток піражок. І на кожны гэты момант можна зноў такі расклад зрабіць, а чаму менавіта гэта ўпамінаецца. Так, глядзіце, пачакайце секундачку, я зараз проста глядзіце, селядзец мы ўжо не паплыве. На вось такія кавалачкі, не дужа дробныя, закінем у талерку, каб так, ну, крыху, пакуль мы будзем смажыць цыбулю, каб селядзец крыху наш памарынаваўся. Так. С такими кавалочками. Так. Пойду руки помою. Можно. Так, ну что, замаринуем хутенько, Иванович, крыху кетчупа сюда. Тут. Вот так, хай буде. Таму што будзем рабіць, бачыце, сёння з памідоркамі і яшчэ больш узмацніць. Ну і крыху спецыі яшчэ сюды. Тут для рыбы, перчык, тое-сёе. Крыху алейчку. Оп. Ось. Ну, а я хочу дадаць, што, напрыклад, вельмі уважліва назіралі за дзіцяткам, як спіць. Ну, лічылася, калі дзіцятка усміхаецца во сне. Соль, абярэг павінна заўсёды быць. Калі дзіцятка усміхаецца, калі спіць, гэта значыцца, яно з анёламі бавіцца, і яго нельга будзіць. А калі дзіцятка страпянецца праз сон, гэта яго таксама анёлкі калышуць. Можа, тады, калі на працу не ўстаецца з раніцы таксама, там з анёламі пакуль. Ну, гэта ўжо у вялікіх гэта іншае, мне здаецца. Таму што маленькае дзіця, оно толькі пачынае, ведаеш, пачынае вакол яго фарміравацца гэты свет. І тут усё вельмі важна. Бачыш, напрыклад, нават калі две асобы, яны не могуць і не павінны калыхаць калыску. Гэта ніколі не рабілі ў нашы продкі. Это павінен быць адзін чалавек. Глядзі, калі бацька, і ён быццам бы перадае сваю сілу, сваю моц, здароўе, так? А потым, калі маці зноў яна перадае нешта, бабуля, адзін павінен быць. Таму што атрымліваецца, што ты аддаеш нешта. Так, я зараз аддам цыбулю на патэльню, толькі спачатку я падключу. Так. Подключаем. Пачысцім, каб яна у нас была зусім голенькая. І трэба будзе дробна пасекчы. І смажыць мы яе будзем, Іванович, не проста цыбулю, а залеем, а яшчэ і з паніровачнымі сухарыкамі. Каб яна была жоўценькая ці залатая. З сухарыкамі, каб яна потым хрумсцела. Ага. Куляецца нешта, збягае. Ну, ты ось уже пачаў гаварыць пра калыханкі. Мне здаецца, што і бабулі ў свой час, яны ж не вучылі калыханку. Яна даволі шмат імправізацыйна, і калі я запісваў, там сустракаліся рэчы даволі смешныя, што ходзіць жораў там па балоце, нешта збірае, нешта з гэтай травой робіць. Відаць, дзяця яшчэ не спіць, і бабуля, пакуль спявае, яна павінна нешта далей прыдумляць. І атрымліваецца вельмі смешна, асабліва калі там даволі шмат тэкста, таму што, ну, ты, напрыклад, тэксты, якія я запісваў, і яны ёсць у кнігах, ну, яны зразумелыя, а ёсць зусім незразумелыя, скуль яна бярэ гэтую інфармацыю. Нібы, ведаеш, такое падарожжа па іншым сусветам.
Ну, цікаво. А, до речі, ну, ми неяк про древо вже розмовляли. Ці є нейкія звесткі з ваших експедицій, з якого дерева робили колись? Колиску? Ну, ось про древо я так не можу не вспомнити. Я ведаю, що ну, труну роблять з дуба. Так. Ну, І це інша колиска. Інша колиска, але це така моцна. Ну, мені здається, це можуть бути дерева такі солодкі, як яблуня, груша. Я думаю, що ось продки підтвердили, що може бути і так. Дінь? Дінь. З плодових нейких дерев, так? Плодові дерева можуть бути. Так, ну глядите, цибулі я кладу доволі шмат. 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 Ну і так. Як можете дробненько, у мене просто не дуже великі цибулі трапилися. Ну, буде Ну, ось смачніше. що дотичиться, що ведаєш, апошнім часом доволі шмат з'явилося майстров, які ладять такі ляльки, вони кажуть, що це оберег. Але я це зустрічав тільки у славянських, будемо казати, криницях, що робили таку лялечку шапоток, щоб дитя могло переговорити з цим. Що за шепоток? Ну, шапоток – це лялька, з якою ти можеш пошептатися. Ага. Або зерновушка. На неї всипано зерня, і ти можеш знову-таки перебирати пальцями, відчувати, що там. Так? Это Як діток маленьких. дробна моторика. Ну так, але ну, мені здається, це не є наша така традиція. Але таких майстрів з'явилося сьогодні доволі шмат, і вони розповідають, що ось такі ляльки у нас були. За роки експедиції, які Ви були, розповідаєте, я покуля, таких не бачив лялек. І про їх таких розповідей не було. Мені здається, що ось те, що славянське, і воно зараз ну, повним ходом йде у фольклор, у обради, менавіта у такі речі, які сьогодні ну, попитом не користаються. Так, і люди починають це робити. Але ця лялька повинна, як і у славян, не мати твара, там ні вочки, ні носик, ні ротик, нічого не виробляється. І вона повинна бути зроблена без ниток, без іголки. Тільки сплетена? Сплетенная, скрученная. Потому что вузел, Ну, як ён, з узелочками, вузел, и он уже несе некую отказность. Есть новотобрады, коли мы завязали вузел, скончили дело, або развязали его. Это целая магия, зв'язана з вузлами. Ну, про узелочки, да, ми... Тому, видать, з маленьким дитятком это не повинно бути. Там Больше тільки песни, больше спевы такие. пісні. Ну, ніякі гулі. Ну, гулі, які воно потім підростає, то агу-агу, так. А потім уже одразу давай вчитися. Да, давай учить. Спочатку скажете мама, потім може і школа, спочатку садок. Ну так. Так, ну що, цибуля наша поосечена. Олій розогретий, можемо відправляти на пательню. 2 заходи. Серйозна дудка. Так, ну а ми зараз, глядите, беремо наші помідорки, треба їх полушити від шкури, щоб вони не були такі, ну, ти собі больно правда жорсткі. додати. Ну, чому ні? А я ще щось подумав, ось, а чому дитяткам там, до якого узросту не дають рибу, щоб воно розмовляє? Костки? А, да, я Ні, думав. щоб воно риба і наш мовчить, вона не Ну. говорить нічого. Ні, може і говорить. Я думав, щоб не подавився просто. Ні, не Може, все дають- простей. Не дають риби, тому що буде розмовляти. Почне розмовляти вельми поздно. Ну, вот. А ось гэта, наприклад, скаринку хліба, яку клала маці у колиску, калі дзіця пагрызе, нават там пасмокча, бабуля казала, што вельмі добра, што яно вельмі хутка зубкі пачнуць расці. Калі А хлеб. свянцоная скаринка, калі ляжала ў калысцы. Свянцонная на агату. Ну, можа, не толькі на агату, а на Пасху, на Великдзень. І на Пасху. Ось. Тут гэтых прыкметаў столькі, калі з бабулямі сустракаешся, думаеш, як вы гэта ўсё запаміналі, Ну, а як іх вы же гэтым зараз, карысталіся? не перанясеш на гэтай краваткі, Ай, гэтай прыкметы.
Правильно? Ну, так, може тому діти неспокійні. Може вони не так зараз... Але ось те, що ви казали на початку, що повинен був колиску зробити батько, кроватку, як звичайно, все одно батько збирає. Може з сябрами. І потім випили добре. Ну, а як? Треба ж... Але це знову не було у традиції. Святкувати. Святкувати, так. Зробили. І там знов-таки у нас і сьогодні є така традиція, коли вибираються хресні батьки, хресний батько, хресна матка, які несуть відказність і далі за життя маленького. Тому що вони запрошалися і на хресбіни, коли це ладили. І доволі шмат їм пісень співалося. Ну, зараз Кумську мой, ах і Кумську мой, терастин жили, да і не зналися, да і не ведалися, що ось. І знов таки, я вже, видать, про це розказував, що вони не повинні бути мужик і жінка. А зараз, буває, приїжджають студенти, і коли ми розмову ведемо про родини, вони вельми здивляються, а чому нам святар не сказав, ось нас там повінчали, а ми не повинні бути. І буває так, що розстроїться. Де хто помилився? Святар тоді? Святар, може, помилився. Може, не ведав цих забабонів стародавніх. Хресні батьки повинні бути тата і мама, або хресний я. Хрестный я. Вони не ті Так, батьки, пойду яких... помыюся и поверну. Вот, Иванович, будем робити у такой формі. Глядите, зробимо. Пригожусь. Так, зараз треба на такі, на доволі буйні кавалки просто порезати гэты помідори і покласти таку подушечку. Подушечку. Каб знизу было мягенько, а зверху з нашей цибулей з сухарами буде хрумстка, разумеете, как одразу. А посерединке буде наш селядець. Ось. Я ще вспомнив, що у мене є колиска зовсім недавно з-під Пінську привезли. Там вона не з дерева, вона з полотна. І казали, що на вот їм 2-3 дитятки вигодувалися. Но такое стародавнее полотно. Ну так зараз і йде, а один нехто розкошелився, купив кроватку, а потім у її ще кольки діток буде. І ще, каб всі ведали, що пустую колихати нельга, а лічиться, що там хто нечистик ляжить. Так, ну і глядите, ще криху можна додати сюди. Ось цей сок. Хай він буде тут у нас. А коли наші бабулі були молодими і працювали на полі, то вони хутчэй несли дитя покласти не на землю, а шукали льон або пшеницю, бо лишилося, що менавіта там так само з льняної пшениці роблять просфори, і вони якраз так само, як оберег. Тому може бути не льняная лялька, а може бути некие льняні ниточки, які висять на колисці. І знов таки вони... А можна ще і з семечками поживати потім? Ні, дитяті Ну, віддать дитяті нельга. Але я пам'ятаю, коли ми працювали у колгасі під час університету на першому курсі. Були голодні. І ведаеце так, ну гэта ж голод, ну колькі ж там Студэнцкі. по 17 гадоў, а студэнт заўжды ж голодны. І што рабілі тады ў полі? Як перапынак надзярэш гэтых коробачак льняных, пацярушыў, калі ветрык, ну добра, раздуў, калі не, сам ветрык пад носам зрабіў, і ўсё, а потым гэтыя семечкі, ну, неяк сілкаваліся. Дарэчы, селядец мы можем уже раскладывать сверху наших помидорок. Так, икра у нас есть, я нагадываю. Хай буде. Так, и корочку покладем тут с бочков. Ой, так я люблю селядец, Иванович, не ведаю. Ну, я так само. Па-першае, хто, напрыклад, не глядзеў, у нас шмат рэцэптаў з селядцом, а смажаны селядзец гэта просто стаў хітом. Так. А може така відеокасета з'явиться з нашими рецептами? Іванович, хто ж глядзіць зараз гэтыя відеокасети кружэлка. ці DVD? Так. Може ми самі будемо глядіти так само? Ну, зараз можна все знайти у YouTube. То будемо викладати туди? Будемо викладати туди. Все можна шукати. Єш, покуль не зап'єш.
и все, что хочешь. А кумушка, голубушка, голубушка моя. Ах и кумску мой, терастынжили, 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 дай не зналися, дай не зналися, дай не зналися, не видалися. Так, ну что, вот глядите, коли у нас уже цибуля стала такого, ну, жовтенького кольору, треба увести сюди 2 столовые ложки паніровочних сухариків. Ось так ми це робимо. І хутенько Мішаємо. Мішаємо. Хутенько мішаємо. Оп. Ось. І все. І ми ось гэта выкладаем сюди на наш селядец с помидорками. Оп. И моя кропочка тут музичная. Кропочка. Ага. Зараз зробимо ось так. О, гляньте, яка пригожусь затрималась. О. Секрет, навіть ніхто не ведає, що там. Коли хто тільки включив програму, Отмотайте назад. мотайте назад. Так. Ну, Иван Иванович, попрошу крыху посунуться. Угу. Духовочку ставим. У меня тут была соточка. Ну, поставим 200 на 150, как не перепалить. Ненадолго. А самі пойдемо по 150. Гарбатих. Горбатый можно. Ну что, Иван Иванович, пришел час доставать нашу рыбулю. Угу. Коли ласка, дайте дорогу. О. Не, як сум, наверное, да, виходить. Ходи сюди, не бойся. Уже нема чого бояться. Оп. Так, Іван Іванович, давайте талерку, бо я боюся, як тут не... О, бачите, наш кварчить. Можна хопить. Ай ну! Стойте. Амальвишенька. Так. Але на колір быццам би з варенням. Быццам без варення. Ага. Помідорним. О, А ти от у нешта мене рабіў кавалочок. такое? Рабіў з варенням? Я уже не пам'ятаю всього, що ми тут з вами понарабили. А за 2 гады, а боже, треба вже Ну. кніжка каб вийшла. Зараз Так. Марко Іван Кершук прапанують. Ну, частуємося. Гляньте, ось така, от амаль як у ресторації, да? І Ще мені кладочок. подобається невеличка порція така. Подобається? Ну, подобається, тому що А я люблю великі порції. Ну, ладно. великі. Я, гляньте, одразу наколов. І селядець, і помідорку. Ён нават не падобны на селядец, а на нейкую такую гарачую кансерву. Ось, не бойтеся, ведаеце што, гатаваць селядец, таму што, як заўжды кажу, такі пах ідзе, смярдзіць. Не, я кажу смярдзіць, калі салёны селядец бяруць, і тады там смажаць, нешта робіць. Абсалютна будзеце здзіўлены, таму што, ну, як мы звычайна прывыклі, ну, селядец і селядец. Не. Не, ну для мяне гэта нейкая вельмі смачная атрымалася Так. кансерва. Вось. І, дарэчы, мала костак зусім. Угу. Іх няма. Трэба развітвацца. Пачынайце, Іван Іванович. Дасылайце свае рэцэпты не толькі з селядцом. Нам будзе вельмі прыемна. Можа, што яшчэ паспеем падрыхтаваць і вашы рэцэпты. Так, сапраўды атрымалася вельмі смачна. Паўтарайце за намі, вельмі простыя рэцэпты. Мы ж вам паказваем, мы не кухары.
Мы просто, Иван Иванович любіць паіграць, распавядаць, я нешта тут пастругаць, прыгатаваць. Гэта абсалютна проста, але вельмі смачна. Усяго добрага, сябры. З вами былі Іван Кержук. Сяржук Маркаў. До сустрэчы.